і Выглядзіце штотуднёвы выпуск навін палка Каліноскага. На, на мінулым тыдне выяры палка Каліноскага працягвалі выконваць баявыя задачи на лініі фронту. Міулага тыдня байцы батальёну воладказвалі падтрымку ЗУ у зонах баявых дзеянняў. Былі адбітыя варожыя атакі, падчас якіх рускія войскі панеслі страты ў жывой сіле, а таксама былі створаны ўмовы для контрнаступальных дзеянняў. Батальон літвін да гэтага часу знаходзіцца ў стадыі выканання задачы, дэталей, якой мы не можам раскрыць. Праводзцца выведвальная аперацыя сумесна з іншымі падраздзяленнямі ЗСУ, у якой задзейнічана аэравывідка батальёна. Яна праводзіць збор развеведвальных дадзеных на небяспечных участках фронту. На мінулым тыдні прайшла сустрэча прастаўнікоў палка з галавой горада Кіева, Віальём Клічко. На сустрэчы былі ўзняты пытанні па забеспячэнні сумеснай працы палка з кіескай гарадской адміністрацыі. Таксама Віталь Клічко падзякаваў палку за ўдзел обороні Кієва і вобласці ў пачатку паўнамасштабнай вайны. Менавіта ў баях за прыхарадды украінскай сталіцы загінули беларусы, ля літвін, з міер-ттерор і Алексей Тур. Група рэкруту, якая прыбыла ў полк, ужо праходзіць навучанне ў розных напрамках і ў хуткім часе рэкруту будуць накіраваны ў падраздзяленні палка. Далучыцца да нашых шэрагаў вы можетеце праз шчатд-бот у тэлеграме. Аб'яднаўшыся, пераможам. Колі вы жадаце падтрымаць полк, то ўсю інрмацыю можна знайсці на наш сайте і ў опісанні да відэа. Пра ўсе важныя падзеі жыцці палка, якія мы асвятляем у прэсраллізі, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацы у наших социальных сетках і на афіцыйным сайте палка. Дякуй за увагу і да сустрэчы у наступны паняделак. Жыве Беларусь, слава Україніне.